Гэтая пацыентка, нягледзячы на складаную траўму калена, ўжо ідзе на папраўку. Дзякуючы намаганням сваіх калег, былая старэйшая медсястра аперацыйнага блока Івановскай раённай бальніцы Алена Дарагакупец ужо не рызыкуе стаць інвалідам. Яе рухомасць цалкам захавана. Если бы не соперировалась бы, я ходить бы не смогла бы. Потому что в суставе не было крепости. Я бы не смогла бы ходить самостоятельно. Літаральна на абедзве нагі паставілі жыхарку вёскі Радагошч. 73-гадовую пенсіянерку збіў з ног уласны галодны кабан. У выніку нага была цяжка траўмавана адразу ў 2 месцах. Мне вырезали ткань костную здесь, у бедре, уставляли в колено и пластины. Хуткая рэабілітацыя з нязначнай рухальнай абмежаванасцю – адзін з якасных паказчыкаў удалага ўкаранення стабільнага остеасінтэзу. Аперацыі, у выніку якіх пераломы эфектыўна лечацца з дапамогай імплантантаў, у Іванова даўно пастаўлены на поток. А гэта значыць, жыхарам раёна не трэба ехаць у Брэст ці Гродна. Якасная дапамога аказваецца прямо на месцы. Самым глобальным достижением это является интрамедулярный остеосинтез конечностей, голени, бедра, плеча, остеосинтез блокированными конструкциями, пластинами. Это все позволяет нашим пациентам в ближайшее время, сразу после операции, пользоваться конечностями, ходить, наступать, двигаться. Нужно отметить, что мы работаем в районе не только чисто по хирургическим проблемам, по оказанию хирургической помощи, но и оказываем помощь травматологического характера, потому что в ночное время, по выходным, больше превалируют больные, поступающие с травмами. Вынікам парнай работы 2 аддзяленняў стала павелічэнне хірургічнай актыўнасці амаль удвая, падвоіўся лік аперацый, а тэрмін шпіталізацыі наадварот скараціўся ледзь не ўтрая. Сапраўдным прарывам для медыцыны раёна стала прымяненне PRP-тэхналогіі. Гэта ўвядзенне хвораму пацыенту уласнай плазмы, узбагачанай трамбацытамі. Такая методыка сёння актыўна прымяняецца ў Мінску, Гродні і Брэсце. У Брэскай вобласці івановскія траўматолагі першымі ўзялі яе на ўзбраенне. Восенню мінулага года, калі за ўласны кошт установы і спонсарскую дапамогу набылі неабходнае абсталяванне.